Я дасылаю вітанне ўсім, хто разумее каштоўнасць нашай агульнай спрадвечнай культуры. Гэта наперад у мінулае, і сёння мы радыкальна мяняем накірунак. Мінулым разам вандравалі па Гомельскай вобласці, а сёння едзем на Гродзеншчыну. Пайшла Марта жита жаць, і забулася серпа взять. І пайшла Марта жита жаць, і забулася серпа взять. Жаль, жалена казака, жаль, жалена яго. Потоптала гопчаровички, ходячи до яго. Вось і даехалі, спыняемся ў вёсцы Жырмуны Воранаўскага района. Тут будем знаёміцца з даўнішнім абрадам пярэпыты і з тутэйшым абрадава-фальклорным калектывам адраджэння. Я ж пакуль кіруюся даведвацца, што цікавага засталося з міфічнай і гістарычнай спадчыны паселішча. Воду браць, забулася вёдро взять. І пайшла Марта воду браць, забулася вёдро взять. Жаль, жалена казака, жаль, жалена яго. Потоптала гопчаровички, ходячи до яго. Пайшла Марта в лес под ровы, заблудила чорноброва. Пайшла Марта в лес под ровы, заблудила чорноброва. Жаль, жалена казака, жаль, жалена яго. Потоптала гопчаровички, ходячи до яго. Денис, привет, рад тебя видеть. Очень приятно. Давай попробуем, что у нас получится. От начала до конца прогоним, посмотрим. Давайте, да. А белый конь бежит, у яго бела грыва. Як і належыць, мы сустракаемся ў сталічнай студыі. Мэты традыцыйныя. Па-першае, супольна вярнуцца ў часе і прасторы ў вёску Жырмуны. Па-другое, стварыць сучасную аранжыроўку для даўнішняй песні. І сёння за гэтую справу бяруцца наш аранжыроўшчык Арцём Кандрацюк і выканаўца Дзяніс Дзямідаў. Дзяніс Дзямідаў – прафесійны спявак, выпускнік Санкт-Петербургскага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Пэўны час з'яўляўся салістам беларускага дзяржаўнага ансамбля песняры. Выступаў не толькі ў нашай краіне, але і ў Польшы, Ізраілі, Украіне, Прыбалтыцы і іншых. Любіць мяне мамачка чарнаморчык, любіць мяне мамачка чарнаморчык, вывеў мяне босеньку на морозик, вывеў мяне босеньку на морозик, вывеў мяне і пытае, вывеў мяне і пытае, ці боишься морозику, молодая, ці боишься морозику, молодая. Морозу нема, Дочушечка, моя дороженькая, заканчивай хотенько в хатке прибираться. Мамочка, як ти лічиш, може мені свою каравай так само на стол поставить? Конечно, дочушечка, неси, я зусім забылася. Неси, моя дочушечка. А где ж гэта наш батька деўся? Со двора еще не пришел, модя скотинку еще кормить. Ён з Михасиком пошел у хлев за веником деркачом. А навошта ж яму деркач, дочушечка? Я чула, як татка Михасик указаў, што калі да нас цётка перапычыцца на перэпыты прыйдзе і на мяне нешта дрэннае пачне гаварыць, ён яе гэтым деркачом казаў з хаты ў плечы пагоніць. Ну вось і прынёс я вам, дзяўчаты, венік дзеркач. Таким, як перацягнеш праз плечы, то доўга помніць будзе. Не турбуйся, сястрычка, я нікому не дазволю, каб на тебе хто што дрэннае сказаў. Мой ты дороженький, мой братик, дзякуй табе. Михасик, бяры вось гэты венік дзеркач і стаў яго вось туды ў кут. Як прыйдзе гэта цётка перапытчыцца, то 100 разоў падумае перш чым ганіць маю дачушачку і твою сястрычку. Ідзі стаў вон туды венічак. Па-першае, зазначу, што адзінага меркавання пра паходжанне назвы вёскі Жырмуны не існуе. Хтосьці лічыць, што назвалі яе так з-за прозвішча колішняга заснавальніка паселішча – пана Жырмунда. А яшчэ кажуць, што падобную назву мае мікрараён Вільнюса Жырмунай у перакладзе «зялёны», а наваколле вёскі Жырмуны цалкам гэтаму адпавядаюць. Да таго ж працякае тут рачулка, якую называюць Жырмунка.
Прыехалі мы на перапыты, але ж вароты зачынены, закрыты. Хіба гасцей не чакаюць, бо нават на падворак не пускаюць. Заходьте, заходьте, коли ласка, просим. просим, заходьте, мои дороженькие, заходьте. Добрый день, гаспадар. Добрый день. Добрый день, гаспадыня. Добрый день. Паклон вам ад хлопца слаўнага ды распрыгожага Васіля. А хто гэта? Вы ж, канешне, ведаеце. Ведаем. У вас ёсць што прадаць, а мы купіць хочам. Перапытаць прыехалі, пачуць аб згодзе, з вуснаў вашай прыгажуні волечкі, аб тым, што пойдзе яна замуж за нашага сокала яснага Васіля. Вось як. Проходьте, мои дороженькие, проходьте. Відаць, гаспадары, вы здатныя, і хата у вас добрая, прыгожая, на ўсю вёску відаць. Але ж вось адно мяне дакучае, хачу запытацца ў вас. А шашаль часам дрэва ў зрубе і в окнах ці не праеўга? Не турбуйтеся, усё здаровае. Можете нават праверыць. А зараз і паглядзім. Але ж самі ведаеце як. Канешне. Патрымай, Васілёк. І сапраўды, як звон звініць. І хлявы ў вас у парадку, і надворак чысты, прыбраны. А як жа, стараюся, даглядаю, пакуль сілы есть. Ды не адзін з гаспадыняй, ну і дзеткі дапамагаюць. Ну вось дык на маладую гаспадыньку мы і прыехалі паглядзець, якой яна будзе добрай гаспадыняй у другой хаце. Проходьте, коли ласка, Дякую. проходьте, мои шановные. Вяртаю вас з Воранаўскага раёна ў Мінск. Спачатку восені ў самую яе сярэдзіну. Дарэчы, абрад перапыты работнікі Цэнтра культуры і вольнага часу занатавалі ад жыхаркі аграгарадка Жырмуны Браніславы Адамаўны-Гарковскай. Паводле яго, найперш, чым засылаць сватоў, засылалі да бацькоў нявесты куму-перапытчыцу, якая мусіла высветліць, ці згодныя тыя аддаць сваю дачку замуж. Мы абавязкова вернемся ў вёску, толькі зазірнем на хвілінку ў студыю гуказапісу да аранжыроўшчыка Артёма Кандрацюка і спевака Дзяніса Дзямідава. Подай же, девчина, мне белую ручаньку. Денис, там в начале сивый конь. Не белый, а сивый. Сивый, да. Ну. И ой, да? Ой, сивый конь. Ой, бежит. сивый конь. Да, ты начинаешь мелодию немножко... Там надо снизу начинать. Ой, сивый конь. Ой, сивый конь бежит. Там как трезвучие идет. Та-та-та-ра-та-та, та-та-та-ра-та-та. Вот так вот. Первые 3-4 ноты. Ой, сивый конь. Вот ты на одной ноте стоишь. Ой, сивый конь, ой, сивый конь. Ой, сивый конь бежит. У яго бела грыва. Ой, спонаравилась мне тая девчина. Проходьте, Жанжинки, проходьте, гостики, проходьте в хату. Заходьте, коли ласка. Проходьте, сядайте за стол, сядайте. Жанжиночки, проходьте, мои дороженькие. И девчатки пришли, проходьте. Заходьте, сядайте. Девчатки, а вот хочу вас запытать. Шла наша тетка-перапытчица з стужкой червоной. Ці наступив хто на її? Да, наступали. А ці ведаєте, що це значить? Хто перший наступить, то и в девках не засядится долго. Дочушечка, моя дороженькая, неси частуй гостей своим пирогом. Добрый день вам, гости дорогие. Добрый день, добрый Вам день, добрый день. Частуйтесь, коли ласка, моим пирогом. Дякуємо, Частуйтесь, дякуємо. коли ласка. Дякуємо. И вы, жанчинки, так само частуйтесь.
Смачныя пироги, смачныя. А хто ж тесто мясіў, хто ў печ ставіў, хто з печы доставаў? Дык дачушачка моя Волечка. Ой, то добрая гаспадынька будзе, добрая. Ой, сівы конь ляжыць, яго бела грыва. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзевчына. Ой, спанаравілась, ой, спанаравілась мне тая дзевчына. Не тая дзевчына, як яе лічанька. Подай же, девчина, подай же, девчина, мне белую ручоньку. Подай же, девчина, подай же, девчина, мне белую ручоньку. Ручоньку подала, три слова сказала. Няхай бы я жила, няхай бы я жила, кохання не знала. Няхай бы я жила, няхай бы я жила, кохання не знала. Бо тоє кохання з вечора до рання, як сонечка взойде, як сонечка взойде, кохання розійде. Як сонечка взойде, як сонечка взойде, кохання розійде. Мясцовы краязнаўца Ясупа ў сваіх артыкулах адзначае, што жырмуны ўпершыню згадваюцца пад 1217 годам. У тыя часы менавіта тут адбылася бітва паміж нямецкімі рыцарамі і руска-літоўскім войскам. На пачатку 15 стагоддзя належаў гэты маёнтак баярыну Яну Бутрыму. Дарэчы, за багатую гісторыю змяніла паселішча нямала гаспадароў. Уладарылі тут панна Шадзіборава, Ян Кучуковіч, пазней Мантаўтовічы, Радзівілы, Кізгайлы, Завішы, усіх і не пералічыш. Але варта ўзгадаць пра іншых славутых землякоў. Так жырмуны малая радзіма Карла Падчашынскага, вядомага архітэктара, прафесара Віленскага універсітэта. А хто у вас у хаце прыбірае? Хто за парадкам сочыць? А чаму ж вы пра гэта пытаецеся? Ну як чаму? Як у хату заходзіла, дык смецце ў куце бачыла. Не гаварыце абы чаго. Моя дачушка ще зранку всю хату прибрала. Ці забыліся, для чаго венік дзяркач у куце стаіць? Ой, не гневайся, гаспадар, дык гэта ж я. Як у хату шла, торбачку з сабой несла, вось яе крыху і прасыпалася. Дык не турбуйцеся, тётачка, я зараз мігам усё прыбяру. Одну хвілінку трэба пачакаць, ды і всё. Все прибере. Так. Я хутенька. Глядзіце, тётачка, ваше зерне у грошы абярнулася. Правда? Глядзіце все, глядзіце. Зерне, а у грошы абярнулася. Трымайце, калі ласка. Малайчына, дзяўчына, малайчынка. Добры зрок у вашай дачушкі, Так. добры. Але ж вось скажыце мне, ці ўмее яна добра танчыць? Конечно, умею. Дзяўчаткі, жанчынкі, заспявайце. А у полі дуб зялёны яшчэ не рассеяўся, ходзіць хлопец маладзенькі, яшчэ не жаніўся. Ходзіць хлопец маладзенькі, яшчэ не жаніўся. Цалаваў, мілаваў, не нацалаваўся, як у полі салавей не нашабятаўся, як у полі салавей не нашабятаўся. Бацька
батька добрый, мать не такая, на улицу не пуская, кажа молодая, на улицу не пуская, кажа молодая. Бярем тайм-аут. Пэўна, зараз незразумела, чаму шлях да вяселля быў такім доўгім і складаным. Дык і справа ж вырашалася сур'ёзная, далейшае жыццё двух маладых. У прыватнасці пярэпыты ладзіліся да сватаўства, бо калі хлопцу адмаўлялі ўжо ў сватах, то было гэта вялікай ганьбай. А так загадзя ставіліся ўсе кропкі над «і», і калі што, ніхто не быў абражаны. Бо то є кахання з вечора до рання. Як соніка зійде, як соніка зійде, кохання розійде. Я понимаю, хочется иногда медленную песню чуть-чуть быстрее спеть, да. Загоняешь местами темп. Ну да, может, не слышал сейчас. В некоторых местах, где не загоняешь, оно звучит, ну, красиво, так как надо. А там, где загоняешь, ну, чуть-чуть, да, вот. Такое ощущение, как будто аранжировка замедляется. Не голос убыстряется. Давай еще раз первый куплет. Закрепим. Ой, сивый конь бежит, яко бела грива. Ну а теперь пришла пора и про Василя попытать. Не турбуйся, гаспадар. Зараз табе ўсё падрабязна раскажу. Не, поважаная, могу я и сам. Працаваць умею. Что потрібно змайстраваць, сам за ўсё бяруся. Шмат чаго умею, шмат чаго параю. Усё, што скажеце, зраблю, пастараюся. І для вас, даражэнькія, таксама маю падарункі, зробленыя сваімі рукамі. Прыміце іх, калі ласка, ад шчырага сэрца. Дякую, Василь. Кашульку подарив. Для вас таксама. Хусточку, великий дякую тобі, Василю. Дякую, Вельке. І табе, Міхась. Ой, дякую. І для вас, жанчынкі, таксама маю. Ой, дякую. Ці спадабалася вам? Молодец, Василь. Добра постараўся, усё спадабалася. Спадабаўся ты нам. Цяпер ужо можаш і сватоў засылаць. Каля 1437 года у Жырмунах быў заснаваны касцёл, старэйшы на Гродзеншчыне. У касцёла, як і ў многіх храмаў, сумны лёс. Замест старога ў 1624 годзе ўзведзены новы, але яго спалілі падчас войнаў у сярэдзіне 17 стагоддзя. Аднавілі храм амаль праз паўстагоддзя. Пасля ўжо ў 1788 адбудаваны нанова касцёл Святога Крыжа. Ён і захаваўся да нашых дзён. А яшчэ ў 1724 годзе жырмуны атрымалі магдыбургскае права з усімі прывілеямі. Ці пойдзеш замуж за Василя? Ну вы як з мамачкай скажете, так і будзе. Нам Василь спадабаўся, а табе, дачушачка? А я згаджуся з вами, мне таксама. І в знак таго, што нашы пярэпыты адбыліся, я табе дару вось гэту бутэльку з тлушчам, якую крутіла ў рушнік, які выткала я сама. Трымай. Дякуй. А вам, мае даражэнькія, мы дарым вось гэты хлеб. Перадайце яго, калі ласка, бацькам Васіля, што пярэпыты ў нас адбыліся і ўжо можаце засылаць сватоў. Вялікі дзякуй, абавязкова перадам. А ад іх імя вы таксама прыміце вось гэты хлеб аб згодзе. Вялікае дзякуй, вялікае дзякуй. Ты ходила, девка, по лугу, ты ходила, девка, по лугу, по лугу, по лугу, по лужочку, по лугу, по лугу. Ты кусил комарик за ногу, ты кусил комарик за ногу, за ногу, за ногу, за ножечку, за ногу, за ногу. Ты пошла, девка, на село, ты пошла, девка, на село, на село, на село, на селечко, на село, на село. Ты наняла, девка, косору, ты
наняла девка косаров, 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 косарочков, косаров, косаров. Ой, ты подкосили комара, ой, ты подкосили комара, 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 комарочка, комара, комара. Вось і прыйшоў час нам збірацца ў дарогу, паважаныя гаспадары. Вялікі дзякуй, што прынялі, пачаставалі, а зараз чакайце нас праз 3 тыдні у сваты. Вельмі добра, дзякуй вам, будзем чакаць. А цяпер, моя даражэнькая, бяры вось гэты рушнік і пойдзем завяжам гэтым рушніком браму. Калісьці так рабіла моя бабуля, рабіла моя матуля. І я цяпер вучу цябе, дачушачка, каб ты рабіла так. Бо гэта, каб на вёсцы людзі ведалі, што перэпыты ў нас адбыліся удачныя. Навучы сваіх дзетак так рабіць. Пойдзем, дачушачка. Пашліце, жанчынкі. Ой, сивый конь бяжить, у яго бела грива. Да, нормально, только на первую ноту не нападай. Красиво получилось, когда с подъездом снизу так вот заехал на нее. Ты для себя берешь хэ вот это, чтобы плавненько зайти на эту ноту. Хо, вот так. Ой, сивый, ой. Ай, на выдохе, да. Ой, сивый конь бяжит, у яго бела грива. Денис, спасибо, записали. Иди сюда, будем слушать. Цяпер вы ведаеце, якімі рытуаламі і дзеяннямі суправаджаўся працэс сватання хлопца да дзяўчыны. Як бачыце, ўсё было досыць складана. З усімі перашкодамі справіліся і ў нашай студыі гуказапісу. Ацэньваем, як загучыць песня «Ой, сівы конь бяжыць» у выкананні Дзяніса Дзямідава і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем на вяселле ў вёску Жытомля. Абавязкова завітвайце. Сивый конь бяжит, у яго бела грива. Ой, спонаравилась, ой, спонаравилась мне тая девчина. Не так та девчина, як яе лічанька. Подай же, девчина, подай же, девчина, мне белу ручаньку. Ручаньку подала, 3 слова сказала. Някай бы я жила, някай бы я жила, как они не знала. Bo to
у яго вела грыва.